Слухаем пастаноўку, як пасварыліся Іван Іванович з Іванам Нечыпаровичам. Ролі выконвалі народныя артысты СССР Глеб Глебаў і Владзімир Дзядзюшка, народны артыст Беларусі Генрых Грыгоніс, заслужаны артысты Рэспублікі Беларусь Павел Пекур, Эдуард Шапко і заслужаны дзеяч мастацтва Беларусі Павел Данілаў. Год перазапісу 1950. Цудоўная бікеша у Івана Івановича, выдатная, а якія смужкі! Фу ты, бездань, якія смужкі! Шызыя, с морозом! Зірніце, калі ласка, на іх, асабліва калі ён пачне з кім-небудзь гаварыць. Зірніце збоку. Што гэта за прыгоства? Апісаць нельга. Аксамит, сребра, огонь. Цудоўны чалавек Іван Іванович. Ён вельмі любіць дыні. Гэта яго улюбёны пачастунак. Як толькі паабедае і выйдзе ў адной кашулі пад павець, адразу загадвае габцы прынесці 2 дыні. І ўжо сам разрэжа, збярэ насенне ў асобную паперку і пачне есці. Вельмі добры таксама чалавек Іван Нікіфарович. Яго двор побач з дваром Івана Івановича. Яны такія паміж сабою прыцелі, якіх свет не бачыў. Антон Прокопьевич Голопусь, які да гэтага часу яшчэ ходзіць у карычневым сурдуце з блакітнымі рукавамі і абедае кожную нядзелю ў суддзі, звычайна гаварыў, што Івана Нікіфаровича і Івана Івановича сам чорт звязаў вяровачкай. Куды адзін, туды і другі пляцецца. Нягледзячы на вялікую прыязь, гэтыя шчырыя сябры не зусім былі падобны адзін да другога. Лепш за ўсё можна даведацца пра іх характары з параўнання. Іван Іванович мае незвычайны талент гаварыць вельмі прыемна. Божа мой, як ён гаворыць! Гэта адчуванне можна параўнаць толькі з тым, калі ў вас шукаюць у галаве, альбо паціхеньку праводзяць пальцам па вашай пятцы. Слухаеш, і галаву павесіш. Прыемна, надзвычай прыемна. Як сон пасля купання. Іван Нікіфарович, наадварот, больш маўчыць. Але затое, калі ўставіць слоўца, дык трымайся толькі. Адбрые лепш усялякай брытвы. Іван Іванович хударлявы і высокага росту. Іван Нікіфарович крыху ніжэйшы, але затое пашыраецца ўпоперак. Галава у Івана Івановича падобна на рэдзьку хвастом уніз. Галава Івана Нікіфаровича на рэдзьку хвастом угару. Іван Іванович надзвычай тонкі чалавек. І ў звычайнай гутарцы ніколі не скажа непрыстойнага слова.
і адразу ж пакрыўдзіцца, калі пачуе яго. Іван Никифорович часам не уберажэцца. У Івана Івановича вялікія выразныя вочы тытунёвага колеру і рот крыху падобны на літару ijыцу. У Івана Никифоровича вочы маленькія, жаўтаватыя. Яны зусім знікаюць паміж густых броваў і пухлых шчок. І нос у выглядзе спелай слівы. Між іншым, нягледзячы на некаторае непадабенства, як Іван Іванович, так і Іван Никифорович цудоўныя людзі. Раніцай, гэта было ў ліпені месяцы, Іван Іванович ляжаў пад павецці. Дзень быў гарачы, паветра сухое і пералівалася струменнем. Вочы Івана Івановича зазірнулі праз плот у двор Івана Никифоровича і заняліся міжволі цікаўным відовішчам. Худая баба выносіла па парадку зацвіўшае адзенне і развешвала яго на працягнутай вяроўцы выветрываць. Хутка старая вылезла з кладовай, крэхчучы і цягнучы на сабе старадаўняе сядло з абарванымі страмёнамі, з пацёртымі скуранымі мяшэчкамі для пісталетаў, з шапраком некалі з пунцовага колеру, залатым шытвом і меднымі бляхамі. Вось дурная баба, Падумаў Іван Іванович. яна яшчэ выцягне і самога Івана Никифоровича праветрываць. Пасля гэтага яна вынесла яшчэ шапку і ружо. Што ж гэта значыць? Падумаў Іван Іванович. Я не бачыў ніколі ружа у Івана Никифоровича. Што ж гэта ён? Страляць не страляе, а ружо трымае. Спытаўшыся ў бабы, ці дома пан, Іван Іванович апрануўся, узяў у рукі сукаваты кій ад сабак, бо ў Міргарадзе значна больш іх трапляецца на вуліцы, чым людзей, і пайшоў. Пакой, у які ўступіў Іван Іванович, быў зусім цёмны, бо стаўні былі зачынены. Іван Никифорович ляжаў на разасланым на падлозе дыване без усяго, нават без кашулі. Памажы Бог. Ой, добрый день, Иван Иванович. Выбачайте, что я перед вами у натуры. Нічого. Ці спачывалі вы сёння, Іван Никифорович? О, спочивал. А вы спочивали, Иван Иванович? Спачываў. Да вы только что и устали. Я толькі што ўстаў. Христос з вами, Иван Никифорович. Як можна спаць до такой поры? Я толькі што прыехаў з хутара. Ай, цудоўная збажына по дорозе, выключная. І сено такое рослае, мяккае, спажыўнае. Гарпина, Гарпина, принеси Ивану Ивановичу горелки, да пирогов со сметаной. Помта. Доброе надворье сёння. Не хвалите, Иван Иванович, каб его черт забрал. Некуды подеться от горячыні. Вот таки трэба помянуть черта. Эй, Иван Никифорович, вы попомните мое слово, да уже будет поздно. Достанется вам на тым свете за богопротивные словы. Ну, чим же я покривдил вас, Иван Иванович? Я не зачапил ни батьки, ни мати вашей, не ведаю, чим я вас покривдил. Хопите уже, хопите, Иван Никифорович. Да ей-богу, я не покривдил вас, Иван Иванович.
Дзіўна, што перапёлкі дагэтуль не ідуць на дудачку. Ну, як вы сабе хочаце, думайце, што пажадаеце, толькі я вас не пакрыўдзіў нічым. Не ведаю, чаму яны не ідуць. Ці яшчэ пара не дадышла, толькі час, здаецца, такі, які патрэбен. Так, вы кажаце, што збажына добрая. Ой, цудоўная збажына, цудоўнейшая. Да. Так. Што гэта вы, Іван Никифорович, адзенне развешваеце? Да так, добротная. Амаль новае адзенне згнаіла праклятая баба. Цяпер праветрываю. Сукно тонкае, цудоўнае, толькі выверні, і можна зноў насіць. Мне там спадабалася адна рэч, Іван Никифорович. Якая? Скажыце, калі ласка, навошта вам гэта ружо, што выстаўлена праветрываць разам з адзеннем? Ці адважуся прасіць пачаставацца табакай, калі ласка? Нічога, нічога. Частуйцеся, частуйцеся. Я панюхаў сваёй. Так. Ну, вось дурная баба. Дык яна і ружо туды ж павесіла. Ну, добрую табаку робіць крамнік у сарочынцах. Я не ведаю, што ён кладзе туды, але такое духмянае, на канупер трошки падобнае. Вось возьмите, ражуйте трошки ў роце. Ражуйте, ну. А што? Ну, ці неправда, падобна крышку на канупер. Ну, возьмите, частуйтесь. Скажите, калі ласка, Иван Никифорович, я ўсё наконт ружа. Што вы будете з ім рабіць? Яно ж вам не патрэбна. Як не патрэбна? А здарыцца страляць? Бог з вами, Иван Никифорович. Калі ж вы будете страляць? Хіба пасля другого прышэсця? Вы, колькі я ведаю, і другія помняць, ні адной яшчэ качкі не забілі. Ды і ваша натура не так уж Господом Богом створана, каб страляць. Вы маеце осанку і постаць важную. Ну, як же вам тягацца по балотах, калі ваше адзенне, якое не ў кожнай гутарцы прыстойна назваць па імені, праветрываецца і цяпер яшчэ. Што ж тады, а? Не, вам трэба мець спакой, адпачыванне, так. Вам патрэбны прыстойныя ўчынкі. Паслухайце, аддайце яго мне. Як можна? Што? Гэта ружо дарагое. Такіх ружаў цяпер не знойдзеце нідзе. Я яшчэ як збіраўся ў міліцыю, купіў яго ў турка. А цяпер бы раптам так і аддаць яго. Ну як можна? Не, гэта рэч неабходная. А на што ж яна неабходная? Ну як на што? А калі нападуць на дом разбойнікі, вельмі нават неабходная. Ну, дзякуй табе, Божа, цяпер я спакойны і не баюся нікога. А чаму? Таму што я ведаю, што ў мяне стаіць у каморы ружо. Добрае ружо. Ды ў яго, Іван Никифорович, замок сапсуты. Ну што ж, што сапсуты? Можна адрамантаваць. Трэба толькі змазаць канапляным алеем, каб і не ржавеў. З вашых слоў, Іван Никифорович, я ніяк не бачу прыязных да мяне адносін. Вы нічога не хочаце зрабіць для мяне ў адзнаку прыязі. Ну як же гэта вы гаворыце, Іван Іванович, што я вам не аказываю ніякай прыязні? Ну як вам не сорамна? Вашы валы пасуць на маім стэпу, і я ні разу не займаў іх. А калі едзеце ў Палтаву, заўсёды просіце ў мяне вазок. І што ж? Ці ж я адмовіў калі? А хлопчыкі вашыя перелазяць цераз мой плетень і гуляюць з маімі сабакамі?
Я нічого не кажу, хай собі гуляють. Тільки б не чапали нічого, хай собі гуляють. Ну, коли не хочете подарить, так давайте поменяемся. А што ж вы дасце мне за яго? Ну, я вам дам за яго бурую свинью. Ось тую самую, што адкарміў я ў сажу. Цудоўная свиня. Ось побачите, калі праз год яна не прывядзе вам парасят. Я не ведаю, як вы, Іван Іванович, можете гэта і казаць. Навошта мне свіння ваша? Хіба чорту памінкі спраўляць? Ну, вось і зноў. Ну, без чорта таки нельга абысціся. Грэх вам, ей-богу, грэх, Іван Никифорович. Ну, як же вы, на самой справе, Иван Иванович, даете за ружо, черт ведаю, что такое, свинью. Ну, а чому ж яна, чорт ведае, што такое, Іван Никифорович? Ну, як же, вы б самі памеркавалі добра. Гэта таки ружо, рэч вядомая, а то чорт ведае, што такое, свинья. Калі б мне вы гаварылі, я б мог гэта прыняць за крыўду для сябе. Ну, а што ж недобрага заўважылі вы ў свінні? Ну, за каго ж вы на самой справе прымаеце мяне? Каб я свінню... Сядайце. Ну, не буду ўжо. Хай вам застанецца ваша ружо. Хай сабе згіне і паржавее, стоячы ў куце ў каморы. А, не хачу больш гаварыць аб ім. Кажуць, што 3 каралі аб'явілі вайну цару нашаму. Так, говорил мне Петр Федорович, что это за война? И от чего яна? А, мабыць, нельга сказаць, Иван Никифорович, за што яна. Я мяркую, што каралі хочуць, каб мы усе прынялі турэцкую веру. Ось. Бач ты, дурни, чего захотели? Ось бачыце, а цар наш і аб'явіў ім за гэта вайну. Не, кажа, прыміце вы самі веру Христову. Что ж, наши побьют их, Иван Иванович. Побьють. Дык не хочете, Иван Никифорович, менять ружацо, а? Ну, мне дивно, Иван Иванович. Ну, вы, здаецца, человек ведомый вучонасцю, а размаўляете як недарсіль. Что я за дурень такі? Ну, сядайте, Бог з ім. Хай яна сабе акалее. Не буду болей гаварыць. У гэты час прынеслі закуску. Іван Іванович выпіў чарку і закусіў пірагом са смятанай. Слухайте, Иван Никифорович, я вам дам, акрамя свині, яшчэ 2 мяхі аўса. Вы ж не сеяли, а сёлета ўсё роўна ж вам трэба будзе купляць авёс. Ну, ей-богу, Иван Иванович, с вами говорить треба гороху наевшися. Ну, где бачено, каб хто ружо менял на 2 мяхі аўса? Небось, бекеши свое не поставите? Але вы забылись, Иван Никифорович, что я и свинью еще вам даю? Як? 2 мяхі аўса и свинью за ружо? Ну, так что ж, неужо ж мало? За ружо? Ну, вядома, за ружо. 2 мяхі за ружо? 2 мяхі не пустые, а за усом. А про свинью забылись? Да поцелуйтесь вы со своей свиньей! А коли не хочете, дык с чортом! Ну вот, вас толькі зачапі. Ось побачите, нашпігують вам на тым свеце язык гарачымі іголкамі за такія мерзотныя словы. Ну, пасля гутаркі з вами трэба і твар, і руки помыть, і самому обкурыцца. Ну, дозвольте, Иван Иванович, ружо рэч высокородная, самая цікаўная забава. До того ж,
и оздоба в покое приемная. А и вы, Иван Никифорович, разносились и так со своим ружом, як дурень с писаной торбой. А вы, Иван Иванович, соправдный гусак. Что вы такое сказали, Иван Никифорович? Я сказал, что вы подобны на гусака, Иван Иванович. Як же ж вы смели, судар, забывшись и про пристойность, и про повагу до чина, и прозвище человека снеславить таким образливым именем? Ну что ж тут такого образливого? Да чего же вы на самой справе так размахались руками, Иван Иванович? Я повторяю, як вы осмелились, откидачи все пристойности, назвать меня гусаком? Начхать мне вам на голову, Иван Иванович. Да что вы так расхудактылись? Так я вам объявляю, что я и ведать вас не хочу. Да, великая беда. Ей-богу, не заплачу от этого. Нога моя больше не будет у вас в доме. Эй, баба, хлопча, возьмите Ивана Ивановича за руки и выведите его за двери. Як? Дворянина? Осмельтесь только, подступитесь. Я вас зніштожу с дурным вашим паном. Груган не знає місця вашого. Вельми добре робите вы, Иван Никифорович. Вельми добре, цудовно. Я это припомню вам. Идите, идите, Иван Иванович. Да глядите, не трапляйтесь мне, а не то я вам, Иван Иванович, усю морду побью. Вось вам за гэта, Иван Никифорович. Отказал Иван Иванович, выставивши ему кукиш и бразнувши за собой дверима, якія з визгом зарыпели и отчинились зноў. Иван Никифорович показался у дверах и штосьці хотел додать, але Иван Иванович ужо не озирался и ляцеў со двора. І так два шаноўныя мужы, гонар і ўпрыгожанне Міргарада, пасварыліся паміж сабой. І за што? За глупства, за гусака. Не захацелі бачыць адзін другога. Перарвалі ўсе сувязі. Між тым, як раней, слылі за самых неразлучных сяброў. У дадатак да ўсіх зняваг ненавісны сусед адбудаваў проста супраць Івана Івановича, дзе звычайна быў пералаз цераз пляцень, гусіны хлеў, нібы з асаблівым намерам ускладніць абразы. Гэты агідны для Івана Івановича хлеў адбудаван быў з д'ябальскай хуткасцю за адзін дзень. Гэта абудзіла ў Івана Івановича злосць і жаданне адпомсціць. Каб апярэдзіць Івана Никифоровича, ён рашыў падаць на яго прашэнне ў Міргарадскі павятовы суд. Прыём у суде пачаўся яшчэ з раніцы. Суддя, даволі тлусты чалавек, хоць крыху таннейшы за Івана Никифоровича, з добрай мінай, у зашмальцаваным халаце, з люлькай і шклянкай чаю размаўляў з падсудным. Раптам, убачыўшы уваходзячага Івана Івановича, суддя закрычаў: слыхом чуваць, видом видать. Бог у помощь. День добрый. Чым загадаеце частаваць вас, Иван Иванович? Ці не загадаеце шклянку чаю? Не, вельми удячный. Зрабіце літасць, одну шклянку. Не, дякую. Вельми задоволены гостиной. Одну шкляночку. Не турбуйтесь, Демян. Шкляночку. Ну, уже так и быть. Хіба шкляночку. Ці не загадаеце яшчэ шкляночку? Покорливо дякую.
Я, Демян Демяныч, я до вас маю необходную справу. Я подаю позву, позву на ворога моего, на заклятого ворога, На каго ж гэта? на Ивана Никифоровича Долгачхуна. Што вы кажаце? Іван Іванович, ці вы гэта? Ну, бачите сами, что я. Бог з вами і ўсе святыя. Як? Іван Іванович сталі непрыяцелем Івану Никифоровичу? Ці вашы гэта вусны гавораць? Паўтарыце яшчэ. Да і ці не схаваўся ў вас хто-небудзь ззаду і гаворыць замест вас? Ну, что тут дивного? Я не могу глядеть на его. И он нанес мне смяротную крыўду. Он зневажил гонор мой. Да і свяцейшая Троіца. Як же мне цяпер пераканаць матухну? А яна старенькая кожны дзень, як толькі мы пасварымся з сястрой, кажа: вы, детки, жывіцё між сабой, як сабакі. Хоць бы вы ўзялі прыклад з Івана Івановича і Івана Никифоровича. Вот же сябры, дык сябры, вот сябры. Вось вартыя людзі, вот табе і сябры. Раскажыце, за што ж гэта, як? Гэта справа деликатная, Демян Демяныч. На словах яе нельга расказаць. Загадайте, калі ласка, прочитать просьбу. Ось, возьмите, ось, з гэтага боку. Тут больш прыстойна. Прочитайте, Тарас Тихонович. От дворянина Миргородского повету и помещика Ивана Иванова, сына Перарепинки, прошение. Об чым тому идут пункты. Першае. Вядомы усяму свету своими богопротивными, умерзотностью водячими и всякую меру перевышающими, законоотступными учинками, дворянин Иван Никифорович Долгачхун гэтага 1810 года ліпеня 7 дня учинил мне смяротную крыўду. Он и дворянин Иван Никифоров сын Долгачхун, калі я прыйшоў да яго сяброўскімі прапановамі, абазваў мяне публічна крыўдным і паносным для гонару майго іменем, а менавіта гусаком. Тады, як вядома ўсяму міргарадскаму павету, што гэтай гнуснай жывёлінай я ніколі, аднак, не называўся і ў далейшым называцца не маю намеру. А таму прашу онага дворяніна Івана Никифоровага сына Долгачхуна, як вінаватага у падбухторванні, у знявазе майго чыну, імені і прозвішча і ў драпежніцкім прысваенні ўласнасці, а больш усяго ў подлым і абразлівым далучэнні да прозвішча майго назвы гусака, да спагнання штрафу, задавальнення протараў і убыткаў прысудзіць, і самога, як парушальніка, у кайданы закаваць і, закаваўшы, у гарадскую турму адвесці і па гэтаму майму прашэнню рашэнне неадкладна і няўхільна ўчыніць. Пісаў і тварыў дворянин міргарадскі памешчык Иван Иванов сын Перарепенка. Што гэта вы робіце, Іван Іванович? Бога бойцеся! Киньте просьбу, хай яна прападзе. Дьявол прысніся ёй. Возьмитеся лепш з Иваном Никифоровичем за руки, ды поцалуйтеся, ды купите сантуринскага ці нікапольскага, або хоць просто зрабіце пуншыку, ды паклічце мяне. Разопьем разом, да и забудем усё. Не, Демян Демянович, не такая справа. Не такая справа, как можно было решить полюбовной сделкой. Бывайте, бывайте паны, бывайте паны. Спадзяюся, что моя просьба набудзе патрэбнае дзеянне. І пайшоў, пакінуўшы ў здзіўленні усіх прысутных у суде. Во якія справы дзеюцца! Не паспеў суддзя гэтага сказаць, як дзверы затрышчэлі,
и передняя половина Ивана Никифоровича высадилась у помешкания суда. Другая оставалась еще у переднем покое. Появление Ивана Никифоровича, да еще в суд, здалося таким незвычайным, что суддя аж крикнул. Яким лёсом? Что и як? Як здоровье ваше, Иван Никифорович? Але Иван Никифорович был ни живый, ни мертвый. Ох, Тому, что завязано у дверах и не мог зрабіць ні кроку уперед або назад. ох. Даремна суддя крычаў у пярэдні пакой, каб хто-небудзь з прысутных там выпхнуў ззаду Ивана Никифоровича у залу суда. Тады адсунули засаўкі і адчынілі другую палавіну дверей. Ці не придушили вас, Иван Никифорович? Я скажу матухне, яна прышле вам настойки, якой потрясет только поясницу и спину, и все пройдет. Ох. Ох. Вельми рад, что бачу вас, але ўсё ж не могу уявить себе, что примусило вас предпринять такую працу и наделить нас такой приемной нечаканностью. Ой. С просьбой. С просьбой? С якой? С позвой. О, с позвой на мошенника Ивана Ивановича Перерепинку. Боже мой! И вы туды ж! Такие выключные сябры! Позву на такого добродейного человека! Он сам сатана. Ось, возьмите просьбу, прочитайте. Ничего не поробишь. Прочитайте, Тарас Тихонович. Просить дворянин Миргородского повету Иван Никифоров сын Долгачхун, аб чым тому идут пункты. Першее. По ненавистной злобе своей и видовоштой недоброжаданности Иван Иванов сын Перерепенко, які называе себе дворянином, усякие бредоты, убытки и іншие ехиднинские и ужах приводячие учинки мне робить. И учарайшего дня после поудня, як разбойники тать с топорами, пилами, долотами и іншей слясарной зброей забрался у ночи у мой двор и мой же уласный хлев, что находится у гэтым дворы. Другое. Гэты ж дворянин Перерепенко мае посягальніцтва на самое жыццё маё. И до 7 прошлого месяца, утоиваючи гэты намер, пришел до мяне и пачаў сяброўскім и хитрым чынам выпрошивать у мяне ружо, якое знаходзілася ў маім пакоі, и прапаноўваў мне за яго з уласцівай яму скупасцю многие непотребные рэчы, як то свинью бурую, Свинью бурую. и 2 мерки ауса. Ауса. Але угадваючы тады ж злачынны яго намер, я усяляк стараўся ад такога ухіліць яго. Але он и мошенник и подлюга Иван Иванов сын Перерепенко вылаяў мяне мужицким чынам и мае да мяне з таго часу варожасць непрымірымую. Поэтому прошу онага дворянина, як разбойника, святотатца, мошенника, выкрытага ўжо ў злодействе и рабаўніцтве, у кайданы заковать и у турму або дзяржаўны астрог адвесці, и ўжо там, па ўгледжанню, пазбавіўшы чыноў и дваранства, добра барбарамі шмараваць и ў Сибір на каторгу по патрэбе загнать. Протары, убытки, загадать ему заплатить и по гэтаму моему прошению рашэнне учинить. До гэтага прошения руку приложил дворянин Миргородского повету Иван Никифоров сын Долгачхун. Так, Долгачхун. Як толькі сакратар скончыў чытанне, Иван Никифорович узяўся за шапку, поклонился с намером пайсці. Куды ж вы, Иван Никифорович? Посядите крыху,
Выпейте чаю. Але Иван Никифорович поспел пролезть уже у двери, проговоривши. Не турбуйтесь, я с задовольнением. И зачинил их за собой, покинувши у удивлении усих присутных. Обедве просьбы были приняты, и справа повинна уже была принять довольно важный интерес. Як одна непрадбачаная околичность надала ей еще большую займальность. Коли судья вышел с покоя у сопровождении подсудка и секретара, а канцелярские укладывали у мех нанесенных просителями курей, яек, боханаў хлеба, пирогов, кнышаў и іншай дробязі, у гэты час бурая свинья убегла ў пакой и схапила на здзіўленне прысутных не пирог або скарынку хлеба, але прашэнне Ивана Никифоровича, якое ляжала на краю стола, навісшы аркушамі уніз. Схапіўшы паперу, бурая хаўроння выбегла так хутка, што ніводзін з чыноўнікаў не мог дагнаць яе, нягледзячы на лінейкі і чарнільніцы, што ляцелі наўздагон. Гэта незвычайнае здарэнне выклікала страшэнную мітусню, таму што нават копія не была яшчэ спісана з паперы. Суддзя, яго сакратар і падсудак доўга трактавалі аб такой нечуванай акалічнасці. І ўрэшце рашано было на тым, каб напісаць аб гэтым адносіну да гараднічага. Адносіна паслана была да яго ў той жа дзень. Як толькі Іван Іванович управіўся ў сваёй гаспадарцы і выйшаў, як звычайна, паляжаць пад павеццю, да нечуванага здзіўлення свайго убачыў штосьці чырванеўшае ў варотах. Гэта быў чырвоны абшлаг гараднічага. Доброго дня жадаю почтивому суседу и добродею Ивану Ивановичу. День добрый, Петр Федорович. Коли ласка, прошу садиться. Ну, вы, як я бачу, стомилися, потому что ваша раненая нога перешкоджає. Моя нога. Эх, я вам доложу об сове, почтивый сябры и добродей Иван Иванович, что я робил на веку своем не такие походы. Так, серьезно робил. Например, у часе кампании 1807 года. Где же вы были сегодня? А дозвольте, я вам расскажу, где был я. По-перше, доложу вам, что сегодня судовное надворье. Але дозвольте, я пришел сегодня до вас по одной вельми важной справе. Якая ж яна важная? Хіба яна важная? Вось побачите. Перш за все осмелюсь доложить вам, почтивый сябры добродей Иван Иванович, что вы, с моего боку я гляньте, я ничего. Але погляды урада гэтага потребуюсь. Вы порушили порядок доброчинности. Что вы гэта говорите, Петр Федорович? Я ничего не разумею. Дозвольте, Иван Иванович, як вы ничего не разумеете? Ваша уласная жывёліна стягнула вельми важную казённую паперу. И вы еще говорите после гэтага, что ничего не разумеете. Якая жывёліна? С дозволу сказать, ваша уласная бурая свинья. Ну, а я чым виноваты? Навошта судовый вартаўнік адчыняе дзверы? А лишь Иван Иванович, ваша уласная жывёліна. Стало быть, вы виноваты. Покорливо удячна вам за тое, что свиньей меня пораўноўваеце. Вось уже гэта я не говорил, Иван Иванович. Ей-богу, не говорил. Дозвольте разважить щиро сами.
Вам без усякого сумнения ведомо, что згодно с поглядами начальства заборонено у городе, тем больше на головных городских улицах. Уже ж добрые ваши головные улицы. Туды ж кожная баба ідзе выкинуть тое, что ёй не патрэбна. Дозвольте вам доложить, Иван Иванович, это ж здараецца часом. Але по большей части только под плотом, хлевами або коморами. Але каб на головные улицы на площу залезла поросная свинья. Это такая справа. Ну, что ж такое, Петр Федорович? Свиня ж створение Божие. Згоден, усё так. Але закон говорить, виновный у крадежи, прошу вас прислухаться уважливо, виновный. Тут не означается ни роду, ни пола, ни звания. Стало быть, и Живёлина может быть виноватая. Воля ваша. А Живёлина раней повинна быть представлена у полицию як порушальник парадку. Не, Петр Федорович, гэта ось не будзе. Я не смею с вами спрачаться. У таким выпадку, коли вы не хотите представить ее в полицию, ды користайтесь ею, як вам пожадается. Закалите, коли жадаете ее доколят, и нарабите з ее шинок, або так же ешьте. Только б я вас просил, коли будете робить колбасы, пришлите мне парочку тых, якія у вас так по-майстерску робить гапка, со свиной крови и сала. Моя Аграфена Трофимовна вельми их любит. Ковбас? Ну, коли ласка, пришлю парочку. Вельми вам подудячный, почти высявля и доброчинца. Теперь дозвольте вам сказать еще одно слово. Я маю доручение от судьи, так ровно до всех наших знакомых, так сказать, примирить вас с приятелем вашим Иваном Никифоровичем. Як? З невукам? Каб я примирился с гэтым грубияном? Ніколі. Не будзе гэта, не будзе и не будзе. Колькі не стараліся ў суде утаіць справу, але на другі ж дзень увесь Міргарад даведаўся, што свіня Івана Івановича сцягнула просьбу Івана Никифоровича. Сам гараднічы першы запамятаў і прагаварыўся. Адзін сродак аставаўся прымірыць абодвух прыяцеляў. Гараднічы даваў асамблею. Што за асамблею даў гараднічы? Дазвольце, я перелічу ўсіх, которые былі там. Тарас Тарасович, Евпл Акинфович, Евтихий Евтихевич, Иван Иванович, не то Иван Иванович, а другі, Сава Гаврилович, наш Иван Иванович, Елеуферий Елеуферьевич, Макар Назарьевич, Фома Григорьевич. Не могу далей, нема сил. Послухайте, сказаў крывы Иван Иванович, калі ўбачыў, што яго абступілі прыстойныя людзі. Послухайте, замест таго, што вы цяпер уставіліся на маё крывое вока, давайте замест гэтага памірым двух наших прыяцеляў. Цяпер Иван Иванович гутарыць з бабамі і дзяўчатамі,
пошлем потихеньку за Иваном Никифоровичем, да и зведем их разом. Усе одинодушно приняли прапанову неадкладна послать до Ивана Никифоровича домов, просить его, уж чтоб там ни стало, приехать до Городничего на обед. Долго спрачались, кто больше здольный, кто больше мастак у дипломатичной части. Нарешті одинодушно рашили ускласти ўсё гэта на Антона Прокопьевича Галапузя. Падначальвацца заўсёды было яго стыхіяй, і таму ён, узяўшы шапку і палку, неадкладна накіраваўся ў дарогу. У Антона Прокопьевича былі, між іншым, адны панталоны такой дзіўнай уласцівасці, што калі ён надзеваў іх, дык заўсёды сабакі кусалі яго за ікры. Як на грэх, у той дзень ён надзеў именно гэтыя панталоны. День добрый! Навошта вы собак дразните? Каб яны поздыхали, кто их дражит? Просил вас, Петр Федорович, на обед. Вы маните. Ей-богу. Так переконался, просил, что передать слово мне. Что вот каже Иван Никифорович чурається мене як неприятеля. Ніколи не зойде погутарить або посидеть. Коли каже Иван Никифорович и теперь не придет, так я не ведаю, что подумать. Мабуть, он має на мене некую кривду. Зробите, каже, ласку, Антон Прокофьевич, уговорите Ивана Никифоровича. Пойдем худшей. Там и Фома Григорьевич. Что ж вы? Идемте, не идем? Не хочу. Чему ж не хотите вы? Воля ваша, Иван Никифорович, али я не ведаю, что вас затрымливает. Чего я пойду? Там будет разбойник. Ей-богу, не будет. Вось вам крыж святый, что не будет. Как меня на этом месте перун забью. Пойдемте, Иван Никифорович. Да вы маните, Антон Прокофьевич. И он там. Ей-богу, ей-богу не. Как я не зашел с гэтага месяца, коли он там. Ты сами померкуйте, навошта мне манить, как мне руки и ноги подсыхать. Что, и зараз не верите? Как я опрутянел тут же перед вами. Как ни батьку, ни мати моей, ни мне не бачить царство небесное. Еще не верите? Иван Никифорович пасля гэтых запэўненняў зусім супакоіўся і загадаў свайму камердынеру прынесці шаравары і нанкавыя казакі. Між тым госці ў Гараднічага з нецярплівасцю чакалі рашучай хвіліны, калі з'явіцца Іван Никифорович і збудзецца нарэшце ўсеагульнае жаданне, каб гэтыя вартыя людзі пагадзіліся між сабой. Многія былі амаль упэўнены, што не прыйдзе Іван Никифорович. Калі паказаўся сам сатана або мярцвяк, дык яны б не зрабілі такога здзіўлення на ўсіх, якое выклікаў нечаканы прыход Івана Никифоровича. Івану Івановичу вельмі спадабалася рыба, згатаваная з хрэнам. Ён асабліва заняўся гэтым карысным і спажыўным практыкаваннем. Выбіраючы самыя тонкія рыбі і костачкі, ён клаў іх на талерку.
і неяк незнарок зірнуў насупраць. Творца нябесны, як гэта было дзіўна! Насупраць яго сядзеў Іван Никифорович. У адзін і той жа самы час зірнуў і Іван Никифорович. Не магу! Іх твары з відавочным здзіўленнем зрабіліся нібы скамянелымі. Кожны з іх убачыў воблік даўно знаёмы, да якога, здавалася б, міжволі гатовы падысці, як да сябра нечакана, і паднесці ражок са словамі «частуйцеся» або «ці смею прасіць аб пачастунку». Але разам з тым той жа самы воблік быў страшны, як знак нядобрага. Пот каціўся градам у Івана Івановича і Івана Никифоровича. Прысутныя усе, колькі іх не было за сталом, знямелі ад увагі і не адрывалі вачэй ад колішніх дружбакоў. Як толькі скончыўся абед, абодва ранейшыя прыяцелі усхапіліся з месцаў і пачалі шукаць шапкі, каб уцячы. Тады гараднічы міргнуў, і Іван Іванович, не той Іван Іванович, а другі, што з крывым вокам, стаў за спіной Івана Никифоровича, а гараднічы зайшоў у спіну Івана Івановича. І абодва пачалі падштурхоўваць іх ззаду, каб звесці іх побач і не выпускаць да таго часу, пакуль не пададуць рук. Тады абступілі іх з усіх бакоў шчыльна і не выпускалі да таго часу, пакуль яны не адважыліся падаць адзін другому рукі. Бог з вами, Иван Никифорович и Иван Иванович. Скажите от щирого сердца, за что вы посварились? Ти ж не за глупство, ти не соромно вам перед людьми. Я не ведаю, что я такое зрабіў Івану Івановичу, за што ён разбурыў мой хлеў і замышляў загубіць і мяне. Не виноваты я ни у яким злым замысле. Ну, клянуся перед Богом и перед вами, шановне дворянство. Я нічого не зробив моєму ворогу. Ну, за що він мене не славить і наносить шкоду моєму чину і званню? Якую ж я вам, Іван Іванович, нанес шкоду? Ну, а хіба гэта не шкода, коли вы, шановний государ, образили мой чин и прозвище таким словом, якое непристойно тут вымовить. Ну, дозвольте вам сказать по-сябровску, Иван Иванович, вы покрывдились за черти ведая, что такое, за тое, что я назвал вас гусаком. Иван Никифорович спахапіўся, што зрабіў неасцярожнасць, сказаўшы гэта слово, але ўжо было позна. Слово было сказано. Усё пайшло к чорту. Иван Иванович кинуў на Ивана Никифоровича позірк. І які позірк! Калі б гэтаму позірку надана была ўлада выканаўчая, дык ён бы сцёр у парашок Ивана Никифоровича. Госці зразумелі гэты позірк і паспяшылі самі разлучыць іх. Цэлы месяц нічога не было чутна пра Івана Івановича. Ён запёрся ў сваім доме. Запаветны куфар быў адчынен. З куфра былі выняты
Что ж вы думаете? Карбованцы. Старые дедаўскія карбованцы. І гэтыя карбованцы перайшлі ў запэцканыя рукі чарнільных спраў майстроў. Справа была перанесена ў палату. І калі атрымаў Іван Іванович радасную весць, што заўтра вырашыцца яна, тады толькі выглянуў на свет і адважыўся выйсці з дому. Але з таго часу палата паведамляла штодзённа, што справа скончыцца заўтра на працягу 10 год. Вы слухалі радыёпастаноўку, як пасварыліся Іван Іванович з Іванам Нечыпаравічам. Ролі выконвалі Глеб Глебаў, Уладзімір Дзядзюшка, Генрых Грыгоніс, Павел Пекур, Эдуард Шапко і Павел Данілаў. Твор запісаны ў другой палове 1940-х гадоў. Апошняя рэстаўрацыя адбылася ў 2003.